Выгаранне, сыходзь з гэтага пакою, сыходзь з гэтага дому, выгаранню кажу. Не, скажы не выгаранню разам са мной. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства, мяне завуць Ягор, я агучваю аніме, серыялы і фільмы пад псеўданімам Камбэх. 5 гадоў таму выйшла моя першая агучка, гэта значыць, што скончылася гаранта ўжо ў гэтага мікрафона КГ-P120. А яшчэ тое, што нам з вамі трэба падвесці нейкія вынікі. Я ўжо рабіў нейкія такое відэа 3 гады таму, на 2 гады. Таму я наўпрост яго пераглядзець, паглядзець, што было раней, узгадаць, панастальгіваць, таму што былі зусім іншыя часы, так, мякка кажучы. Паглядзім яго і падкрэслім, што змянілася ў лепшы ці ў горшы бок. Не будзем цягнуць? Пагналі! Гэй, ты што тут робіш? Варта сказаць, што змянілася пачуццё стылю, так. Ружовых карпетак у мяне цяпер няма. Ну, калі сур'ёзна, то змяніўся я, змяніўся знешне, змянілася лакацыя, дзе я запісваюся. Уже не магу запісацца ў Менску, таму што я ў іншай краіне, я на дадзены момант у Польшчы. Колькі гэта працягнецца, мы ўсе не ведаем, але спадзяюся на вяртанне як мага раней. Так бы мовіць, першым аўтобусам, першым цягніком. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства, з вами Камбэх. 2 гады таму выйшла моя першая агучка на сайце anibel.net. І сёння мы узгадаем, як усё пачыналася, падвядзем нейкія вынікі і акрэслім план на будучыню. Моя першая агучкай стала сага аб Вінландзе. Так, сапраўды, моя першая агучка стала сага аб Вінландзе. Гэта тая агучка, якая выйшла першай у свет. Але насамрэч да гэтага я агучыў 2 серыі, так, патрэніравацца, неяк паспрабаваць сябе і даслаць іх як тэставыя даўно яшчэ так у праект anibel.net. Гэта было «Шчытак смерці», першая серыя, і гэта быў Нарута. Самая першая серыя Нарута. Моя самая першая агучка, якую я нікому амаль не паказваў, прынамсі, у адкрыты доступ ніколі не зліваў, гэта агучка Наруты, першай серыі. Яна дрэнная, яна кепская. Часам я ёй магу скінуць некаторым нашым пачынаючым даберам, так, каб яны паглядзелі, што можа быць нейкі рост, так, у плане агуцы. Для тых, хто расчароўваецца, лічыць, што ў яго там кепская агучка, я магу скінуць, паслухаем мою самую першую. Яны паслухаюць і такія: ага, ну, значыць, мне не ўсё так кепска. Значыць, ёсць такое, куды расці. Прычым з таго часу ўжо іншая каманда пачала агучваць Нарута, там ужо больш 50 серый агучаных, а я, ў сваю чаргу, скончыў такі агучку «Шчытка смерці». Хто б мог падумаць, так, 37 серый у двухгалосай агуцы, вельмі файная, раю, пераходзьце на сайт Anibel, там глядзіце, супер агучка. Я думаю, мы пропустим гэта. МВшка да таго Літвінтрол баніць за аўтарскія правы. Дарэчы, нядаўна анансавалі другі сезон, тізер можна паглядзець у маім тэлеграм-канале. Мы яго агучылі. Скончыўся другі сезон сагі аб Вінландзе, агучаны другі сезон сагі аб Вінландзе. Спачатку агучка давалася даволі складана. Адна серыя магла займаць ад 3-4 вечароў да цэлага тыдня. Працаваў я на слабенькам ноуце, замест пантографа бок падстаўкі выкарыстоўваў лямпу, а замест поп-фільтра па лайфхакам з інтэрнэту выкарыстоўваў насок нацягнуты на вобрач. Так, гэта то, як усё пачыналася. Я магу сказаць зараз, што серыя агучкі займае ў мяне ад 1 до 2 гадзін, калі гэта не Рік і Морці. У астатнім ўсё як было. Гэта вось мой ноут, на якім я агучыў той же самы мікрафон, просто на іншым пантографе. Крышачку пазней пра гэта. І манітор. Так, былі часы. Я не ведаў, на якой адлегласці трымаць мікрафон, якія налады выкарыстоўваць. Кожнае слова глядзеў у слоўніку, каб не памыліцца. Гэта я і зараз раблю так. 5 гадоў прайшло. Нельга вывучыць усю беларускую мову, заўсёды я чагосьці не ведаю і заўсёды падглядаю. Так склалася. Я думаю, гэта нармальна для любой мовы, таму што ўсё ж пры агуцы фільмаў, там анімэ, серыялаў выкарыстоўваецца менавіта літаратурны варыянт, дзе памылкі недапушчальны ў жывым маўленні. Мы заўсёды робім памылкі, гэта нармальна, да гэтага трэба нармальна ставіцца.
у агучцы гэта ўжо кепска. Пра нейкую апрацоўку гуку ці монтаж я наогул маўчу. Вось калі я здымаў гэты відос, я думаў, што я ўмею апрацоўваць гук. Цяпер я апрацоўваю гук значна лепш, чым 3 гады таму, але розніца ў тым, што я разумею, што я яго дагэтуль апрацоўваць нармальна не магу. То бок все, што вы чуеце там у маім родным гуку, так гэта як бы я працаваў, гэта вынікі маёй працы, гэта моя работа, але асабіста па майму адчуванню гэта не ідэал гуку, гук там такі сярэдненькі. Але час ішоў, я прызвычаюся да свайго мікрафона, змяніў камп'ютар, набыў танны, але даволі добры пантограф і поп-фільтр. Тут файны сет, тут добры камп'ютар, але на дадзены момант у сувязі з пераездам і ўвогуле я перайшоў з Windows на Mac. І гэта было просто супер рашэнне. Гэта маленькі, кампактны камп'ютар. Да таго гэта Air, ён не той, каб моцны, але для агучкі агонь, пасуе, да ўсяго там няма ніякіх кулераў. Гэта значыць, што ён вельмі ціхі. І магу сказаць, што ўзровень шумоў пры агучцы ў мяне знізіўся проста да нейкіх нерэальных проста велічынь. Там да мінус 60 дБ, гэта узроўні шума проста самой гэтай аўдыакарткі. Таксама пантограф у мяне ўжо не самы танны, гэта пантограф от Rode, ён там каштуе каля $100. Таксама вельмі крутая інвестыцыя, ён вельмі зручны, ён падымаецца ўверх, уніз, яго не трэба там заціскаць, пераціскаць, ён вельмі плаўны і карыстацца такім проста кайф. Я вельмі рады, што мне яго падарылі. Скажу так, ён быў у маім віш-лісце, мне яго сябры падарылі, супер, проста агонь. Аўдыакартка ў мяне таксама змянілася ў сувязі з пераходам на Mac. Все, што ў мяне засталося вось з самага першага дня маёй агучцы, гэта вось гэты поп-фільтр, сапраўды танны, і AKG P120 мікрафон. Вось толькі нядаўна на ім скончылася гаранта, ён дагэтуль працуе файна, мяне задавальняе якасць гэтага мікрафона, ўсё яшчэ топ нумар 1 просто все з таго, што ў мяне было. У мяне было пару іншых мікрафонаў для тэстаў. Асаблівай розніцы я не адчуў, каб набываць сабе новы мікрафон. Таму па тэхніцы магу сказаць, што абнавілася ўсё, акрамя мікрафона. Здаецца, самага галоўнага, так? Але вось не прыйшлося мне яго мяняць. Супер. Паехалі далей. Тут відавочна, у мяне тут новыя навушнікі, і ў мяне цяпер няма гэтай шырмы, якая паглынае гукапаглынальнай шыны. У мяне ўжо няма, на жаль, я з сабой перавесці не змог, а ставіць у кватэры такую новую сааружаць сэнсу не бачу. У прынцыпе, агучана ўжо шмат фільмаў на гэтай лакацыі. Якасць мяне больш чым задавальняе, рэха не такое моцнае у прынцыпе, таму насамрэч можна абысціся і без шырмы. Думаю, што на тым этапе гэта было больш візуальная нейкая неабходнасць, каб можна было на айфоне відэа агучваць ці нейкае сваё майстэрства праз відэа так прадэманстраваць. У рэальнасці яна не супер патрэбная. Спадзяюся, розніца паміж першай і апошняй агучкай будзе заўважнай. Так, давайте так. Вы перайдзеце на па якой-небудзь спасылцы, па якой пакіну, просто паглядзіце самы апошні фільм, кайфанеце і ўсё. Тут агучка кепская была, і нават калі заўважна розніца, яна ўсё адно застаецца такой сярэдненькай. Я лічу, што за 3 гады прагрэс у агучцы быў. Можете паглядзець просто самі, адкрыць, я не знаю, Дэдпул паглядзець ці Піраты Карыбскага мора. Пра гэта пазней. За 2 гады шмат чаго змянілася. А не белы, які сезон запар бярэ ўжо 10. Таксама можна сказаць, што за 3 гады вось таго відэа шмат чаго змянілася і ў арганізацыі, і ў прынцыпе самае важнае, я зараз магу казаць там не толькі пра Небелы, я магу казаць непасрэдна пра свой праект, які я стварыў, гэта мой родны гук. Яму крышачку больш за год, мы ўжо агучылі на дадзены момант, на момант запіса гэтага фільма мы агучылі 17 фільмаў, зараз у нас агучваецца 18. Гэта Піраты Карыбскага мора 3. Гэта проста нешта, што змяніла гульню. Я магу сказаць, што гэта выхад на прафесійны ўзровень, таму што мы
записываемся ў тым ліку з прафесійнымі акторамі, то бок якія скончылі ВНУ, якія адвучыліся на актора, якія здымаюцца ў фільмах, якія здымаліся ў фільмах, якія граюць у тэатрах. Ну, гэта проста іншая якасць. Вось не ўсе могуць пагадзіцца там свяціць сваё імя, але Крысціна Дробыш пагадзілася у свой час. Мы запісалі вось з ёй байцоўскі клуб, можете паглядзець. Выйшла агонь. 10 ангоінгаў, плюс штодзённа выходзіць серыя нейкага старога анімэ. Па анібелу могу сказаць, што так, тэмпы ўжо не такія, яны знізіліся на сённяшні дзень, на жаль. Ну, але не скажу, што праект неяк згібаецца, гэта таксама неправда. Ну, просто вось узялі больш нейкі камфортны тэмп. Агучка перастала быць нечым надзвычайным і таксама рэгулярна выходзіць. Напрыклад, другі сезон абяцанага Неверленда выходзіў амаль адначасова з рускімі фандап-сервісамі. Вось тут прям рэальная прасадка. На дадзены момант я не ведаю, што б у нас з серыялаў выходзіла вось таксама аператыўна. Апошні серыял, які ў нас ввогуле ў беларускамоўнай прасторы выходзіў аператыўна, гэта быў, напэўна, «Чалавек-бензапіла». І то там была затрымка, ну, у межах тыдня, то бок выходзіць новая серыя, мы на гэтым тыдні записываем гэтую серыю. То бок не 2-3 дні, а там дзён 5. Таксама тэмп файны, там была шматгалосая агучка, яна, дарэчы, вельмі класная. Гэта адзін з першых прыкладаў, калі там іншыя рускамоўныя буйныя пірацкія сайты пачалі піраціць пірацкую агучку на сайта да сябе, таму нейкі поспех, нейкае прызнанне адбылося. І праектамі. Павольна, але ідзе праца над фільмамі і серыяламі. Вось праца над фільмамі. Над серыяламі не, а над фільмамі яна ідзе прям проста бешанымі тэмпамі. Мой родны гук агучвае рэгулярна, там часцей, чым раз на месяц выходзіць новы фільм, і якасць гэтага прадукта проста аграменная. Я ўжо казаў, што гэта прафесійны ўзровень, з прафесійнымі акторамі. Ну, я сам сабе магу ўжо прылічыць так да не аматара. Мне насамрэч уже не вельмі прыемна, калі кажуць аматар. Хаця, магчыма, я і аматар, а это уже вам вырашаць. Паспела адкрыцца і закрыцца анімэ-кавярня Мімімі, дзе мы рабілі свае сходкі, а штопятніцу адбываліся паказы з нашай агучкай. Для мяне самай цяжкай, яскравай і запамінальнай работай быў Рык і Морці. Рык і Морці не той, каб самая цікавая праца пасля 3-го сезона. Гэта ўжо хутчэй такая руціна. Мне падабаецца вынік, мне падабаецца серыял, але сам працэс на сённяшні дзень мне не падабаецца. То бок, калі мяне хто спытаеце, хачу я агучваць Рыка і Морці, я хачу яго скончыць, але не хачу агучваць. Ну, неяк так. Вось так адбываецца. За 2 гады я агучыў 7 фільмаў, 9 сезонаў ці 112 серый розных серыялаў і анімэ. Частка з гэтага яшчэ не выйшла на небеле, але агулам гэта каля 63 гадзін агучанага па-беларуску кантэнта. Я думаю, што за апошнія 3 гады я, магчыма, агучыў нават менш серый, чым за першыя 2 гады, калі мы кажам пра серыі. Але па фільмах, ну толькі за 2023 год іх было больш за 20. А мой родны гук за час свайго існавання, вось я ўжо казаў, агучыў 17. Карацей, я не буду лічыць, але аб'ёмы, што былі вялікія, што засталіся вялікія, проста змясціліся з серыялаў з анімэ на фільмы, у маім выпадку. Мне пакуль все падабаецца, мне задавальняе, гэта мой выбар змяніць гэты вектар. Хаця ад анімэ я не адмаўляюся, таксама агучваю. YouTube разлік не бяром. Але навошта ўсё гэта? Адказ даволі відавочны. Мне падабаецца тое, што я раблю. Так, некаторыя лічбы расчароўваюць, асабліва калі ўкладаю шмат высілкаў. Але я не сумую і іду наперад. Не спыніць, не разбіць, не стрымаць, так мовіць. Тут нічога не змянілася. Некаторыя лічбы расчароўваюць, але я ўсё адно не здаюся і іду наперад. Так, вось такія справы. Я раблю агучку нядзелі 5 падписчикаў на Патрыёне. Дарэчы, дзякуем шчыра, асабліва пану Прапану. Падписчикаў на Патрыёне ўжо даўно не 5, іх ужо значна больш. Гэта файная сума, я не думаю, што калісьці столькі будзе.
Гэта круто. Дзяка кожнаму патрону, які падпісваецца на праект мой родны гук. Свайго патрыёна ў мяне ўжо няма, толькі застаўся патрыён гэтага праекта. Так адбываецца. В такім свеце жывем, нічога страшнага. Падпісвайцеся на патрыён майго роднага гука. Вас там чакае просто супер круты якасны контент, нейкія анонсы. Буду ўдзячны. Я разумею, што гэта не зробіць мяне папулярным. І няхай вашы каментары, прагляды і лайкі надаюць матывацыі працаваць далей, я займаюся тым, чым займаюся, бо мне гэта падабаецца. Я адчуваю сябе жывым падчас агучцы, ды і любой творчасці цалкам. Таму я не збіраюся спыняцца, пакуль у мяне ёсць магчымасць. Планую здымаць больш відосікаў на YouTube, магчыма, паспрабую заляцець у TikTok. Ну і Дарэчы, у TikTok я такі заляцеў, і заляцеў я туды па поўнай. Хто зразумеў, той зразумеў. Але агулам аказалася, што гэта даволі файная пляцоўка, значна лепшая, чым YouTube у плане прасоўвання. Я перакананы, што гэта відэа паглядзіць не больш там за 300 чалавек, 500 максімум. Калі я перазалью яго наўпрост у TikTok, там будзе, магчыма, больш 1000, а можа і 10 тысяч, і 50. Реально, лічбы могуць быць вялікімі. што тут скажаш? Вялікі шлях пройдзены, але я спадзяюся, што гэта не канец, а толькі пачатак. Пачатак чагосьці большага. Сапраўды, канец 2021 года быў у нейкім сэнсе пачаткам. Пачаткам чагосьці новага. З аднаго боку, чагосьці страшнага, а з іншага боку, чагосьці грандыёзнага. Гэта відавочна павышэнне якасці, павышэнне аб'ёмаў. Гэта павышэнне амбіцый. І, магчыма, маленечкі, а можа вялікі, гэта ўжо ацэньваць вам, рост прафесійны. Я спыняцца не збіраюся, не знаю, наколькі мяне яшчэ хопіць. Спадзяюся, выгаранне нейкім бокам абыдзе мяне гэта ўсё. Выгаранне сыходзь, сыходзь з гэтага пакою, сыходзь з гэтага дому, выгаранню кажу не. Скажы не выгаранню разам са мной. Паўтараце гэта як мантру. Спадзяюся, ўсё гэта было не дарма. Спадзяюся, гэта ўсё яшчэ будзе развівацца, павялічвацца ў маштабах. Хто ведае, магчыма, тое, што зараз робіцца пад ярлыком пірацкае, пазней стане ліцэнзійным. Усе на гэта спадзяемся. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа разам са мною. Падпісвайцеся, стаўце лайкі, каментуйце. Можете пазычыць чагосьці, пажадаць чагосьці добрага ў каментарыях. Можете сказаць, як гэтыя 5 гадоў прайшлі для вас, што змянілася ў лепшы бок, што змянілася ў горшы бок. І яшчэ пачуемся!